На Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю і пачынаем. Гатовыя правесці як аднабаковае, гэтак і двухбаковае расследаванне пасля атрымання канкрэтных звестак пра абставіны трагедыі. Гэтак на смерць польскага жаўнера на мяжы з Беларусю адрэагаваў дзяржаўны памежны камітэт нашай краіны. Раней Міністэрства замежных справаў Польшчы запатрабавала ідэнтыфікаваць і выдаць асобу, вінаватую ў нападзе на польскага вайскоўца. Вонкава-палітычнае ведомства выклікала часовага паверанага ў справе Беларусі Алексея Панкраценку. Ва ўручанай Панкраценку ноце Варшава запатрабавала спыніць правакацыя на беларуска-польскай мяжы і арганізацыю Менскам міграцыйных плыняў. У сваю чаргу кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка прапанаваў у адказ на гібель жаўнера зачыніць Беларусі чыгуначныя памежныя пераходы. Польскі вайсковец, якога цяжка параніў ножом мігрант пры спробе прарыву мяжы з боку Беларусі 28 траўня, учора памёр у шпіталі. Пацярпелы ўвесь гэты час быў у коме. У сувязі з эскалацыяй сітуацыі на мяжы з Беларусю апошнія месяцы прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда пастанавіў склікаць Раду нацыянальнай бяспекі. Травень стаўся рэкордным паводле колькасці спробаў нелегальна трапіць у Польшчу з боку Беларусі. Было зафіксавана больш за 6 тысяч спробаў. Міністэрства інфармацыі дазволіла пірацкі паказ матчаў Лігі нацыяў і таварыскіх гульняў зборнай Беларусі па футболе. Адпаведны дакумент з'явіўся на нацыянальным прававым партале. Ён удакладняе пералік трансляцыі, крадзеж якіх дазваляў Мінінфарм. Раней ведомства ухваліла пірацкую трансляцыю чэмпіяната свету па пляжным футболе і футбольнае Еўра-2024. Зрэшты, з апошнім паўсталі праблемы. УЕФА прыгразіў пазбавіць беларускія клубы прызавых грошай за ўдзел у еўракубках у выпадку гэткіх трансляцыяў. Пасля чаго намеснік кіраўніка Федэрацыі футболу Андрэй Васілевіч заявіў, што беларускія гледачы не пабачаць трансляцыю еўра з тэлевізара, а цытата мусяць шукаць іх на інтэрнэт-рэсурсах. Адпачываю ў гатэлі ў Дубаі, дзе жылі галівудскія зоркі Кім Кардашьян і Дженніфер Лопес. Сустракае Новы год з лобстарамі і шампанскім Дом Періньён, бутэлька якога каштуе ад 250 да 9 тысяч з гакам еўраў. Гаворка пра набліжаную да гаманцоў Лукашэнкі беларуску Тацяну Аношку. Цэнтр бюро выпусціў новае расследаванне пра шэры бізнес і лакшэры жыццё світы Віктара Шэймана. На суму, якую Тацяна патраціла ў гэты навагодні вечар, сярэдні статыстычны беларус можа карміць сваю сям'ю 5 месяцаў. Паводле цэнтру бюро Тацяна Аношка адказвае за мытнае афармленне, лагістыку, удзел у так званым паралельным імпарце і дапамагае абысці санкцыі. Аношка адна з давераных кіраўнікоў бізнес-праектаў, звязаных з Віктарам Шэйманам. Прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон заявіў, што ягоная краіна плануе перадаць Украіне знішчальнікі «Міраж-2000». Падрабязнасці паставак стануць вядомыя сёння падчас сустрэчы з Уладзімірам Зеленскім. Анансаваў Макрон і планы падрыхтаваць 4500 украінскіх вайскоўцаў. Lancer une nouvelle coopération et annoncer la cession de Mirage 2000-5. Мы рыхтуемся да новай супрацы і абвесцім пастаўку «Міраж-2005». Гэта французскія баявыя самалёты, што дазволяць Украіне абараніць сваю зямлю, сваю паветраную прастору. І таму з заўтрашняга дня мы запускаем праграму рыхтавання пілотаў, якая дазволіць нам перадаць самалёты да канца года. Колькасць планаваных да перадачы знішчальнікаў пакуль не ўдакладняюць. Дасо «Міраж-2000» – французскі знішчальнік новага пакалення. Ён здольны запускаць дальнабойныя крылатыя ракеты «Скальп» ці «Storm Shadow», дэкіраваныя авіябомбы ААСМ. Да таго ж Эмануэль Макрон пацвердзіў дазвол для Ўкраіны наносіць удары па тэрыторыі Расіі французскай зброі, але толькі па цэлях, з якіх былі запушчаныя ракеты. Між тым, Уладзімір Зеленскі распачаў свой афіцыйны візіт у Францыю. Падчас выступу перад нацыянальным сходам у Парыжы ён папярэдзіў пра магчымасць разрастання вайны. Мы жывём у час, калі Еўропа больш не ёсць кантынентам міру. На жаль, заўтра мішэнню могуць стаць і іншыя краіны. Мы ўжо бачым, як можа развівацца гэтая агрэсія. Краіны Балтыі, Польшча, Балканы і не толькі. Гэты расійскі рэжым не ведае межаў. У сваю чаргу прэзідэнтка нацыянальнага сходу Францыі Яэль Брун-Півэ запэўніла Зеленскага і ўсіх украінцаў у няспынным падтрыманні з боку еўрапейскага звязу. Нямецчына і Францыя не падтрымліваюць намер еўрапейскага звязу перакрыць канал паставак люксавых аўтамабіляў у Расію праз Беларусь. Пра гэта піша выданне «Палітыкаў» са спасылкай на некалькіх еўрапейскіх дыпламатаў. Еўразвяз увёў маштабныя санкцыі пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну. Зрэшты, Масква наладзіла шляхі іх абыходу, у прыватнасці праз Беларусь, бо абмежаванні, накладзеныя на нашу краіну, не такія жорсткія. Летась імпарт аўтаў у Беларусь вырас больш чым у 4 разы ў параўнанні
параўнанні з 2021 годам. Найбольш у сектары люксавых аўтаў, якія меркавана далей рээкспартуюць у Расію. Згодна з пазіцыяй Нямецчыны і Францыі, санкцыі мусяць абмежаваць пастаўку ў Расію тавараў, што спрыяюць захопніцкай вайне, а вось прадметы раскошы да іх не адносяцца. Чацвёртая гадавіна з дня арышту Паўла Севярынца, палітыка, пісьменніка, сузаснавальніка партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя». Яго судзілі на 7 гадоў пазбаўлення волі за нібыта рыхтаванне да ўдзелу ў масавых закалотах. Паўл Севярынец быў затрыманы як адзін з патэнцыйных лідараў масавых пратэстаў. І ён быў адным з арганізатарам якраз у 2020 годзе акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць таго, як шла гэта перадвыбарчая кампанія. Паўла Севярынца трымаюць у турме нумар 1 у горадні. Праваабаронцы характарызуюць рэжым утрымання вязня там як катаванне. Святлана Ціхановская сустрэлася з міністрам замежных справаў Люксембургу Ксавіе Бетэлем. Тэма размовы – падтрыманне беларускіх палітвязняў і рэпрэсаваных, незалежных медыяў, грамадзянскай супольнасці і культуры. Да таго ж Ціхановская і Бетэль абмеркавалі выкананне рэкамендацыяў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы дзеля спрашчэння візавага рэжыму і працэдураў легалізацыі для беларусаў на ўзроўні еўразвязу. У парламенце Люксембургу была створаная група сяброў дэмакратычнай Беларусі. Сустрэча палітыкаў прайшла перад пачаткам міжнароднай канферэнцыі «Люксембургскія развязанні», прысвечаныя праблемам беларусаў у выгнанні. Форум арганізаваны паре ў супрацы з парламентам Люксембургу. У Эстоніі абмяркуюць абмежаванне права беларусаў на куплю там нерухомасці. Забарона можа закрануць нават тых, хто жыве ў краіне стала. Законапраект паступіў на разгляд у эстонскі парламент, паведаміла выданне «Дэлфі». Гэткія правілы ўжо дзеюць паблізу дзяржаўнай мяжы, цяпер іх плануюць пашырыць. Законапраект прадугледжвае абмежаванне таксама і для расейцаў. Мэта паправак звязаная з перасцярогамі, што нерухомасць могуць выкарыстоўваць для выведкі, сабатажу або варожых дзеянняў супраць дзяржавы. Гэткія прыклады раней мелі месца ў скандынаўскіх краінах. У Фінляндыі бізнэсовец з Расіі набыў некалькі выспаў блізу стратэгічна важных аб'ектаў і усталяваў на іх верталётныя пляцоўкі. У Нарвегіі расеец купіў нерухомасць каля лётнішча НАТО. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве а 20. Заставайцеся з Белсатам.